Напружанне на беларуска-польскай мяжы выклікае шмат у каго лагічнае пытанне, што далей, бо жыхары памежных тэрыторыяў больш за ўсё баяцца не саміх мігрантаў, а магчымасці перарастання крызісу ў паўнавартасны ваенны канфлікт. Ці сапраўды Лукашенка можа распачаць узброены канфлікт у рэгіёне і ці патрэбна гэта Крамлю? Адказа шукаў Зміцер Міцкевіч. Польшча бароніцца ад плыняў нелегальных мігрантаў, якіх пхаюць на штурм мяжы заградатрады Лукашэнкі. А сам нелегітымны кіраўнік Беларусі спрабуе выставіць гэта актам агрэсіі ды атрымаць ад России военную дапамогу. Сейчас тормошу вашего президента. Мне надо здесь наши эти 500-километровые ракетные установки «Искандер». Мне надо несколько дивизионов на западном, на южном направлении. Пусть стоят. Это 500 километров, потому что наш полонез до 300 километров. Але відавочна, што калі Путін і дасць Лукашэнку такую дарагую зброю, як «Іскандер», дык толькі ў камплекце са сваімі жаўнерамі. І такі варыянт цяпер ужо не выглядае цалкам неверагодным. Тут бачна інспірацыя гэтай гісторыі Пуціным, бо ён размяшчае Беларусі свае сілы, разбудоўвае там расійскі вайсковы патэнцыял. Расійская армія ўспрымае Беларусь як сваю тэрыторыю. І гэта далейшая спроба вярнуць Расіі статус сусветнай дзяржавы. Таксама канцэнтруюцца сілы побач з Украінай. Ідуць спробы рэалізаваць сцэнар дэстабілізацыі Украіны, давядзення яе да падзення ўраду, каб пасадзіць там свайго васала. Распаўзанне расійскай ваеннай прысутнасці ў Беларусі сапраўды ўражвае. Спачатку гэтак званы навучальна-баявы цэнтр пад самай мяжой з Польшчай ды дзяжурства ў Беларусі расійскіх зенітных ракетных комплексаў С-300 і самалётаў Су-30. А цяпер раптоўныя вучэнні на памежжы і патруль у Беларусі расійскіх стратэгічных бомбардыроўшчыкаў Су-22 М3. Это мы видим, я говорю, с начала вот этого года, и это намного важнее, чем все эти публичные выступления насчет там этого союзного договора, всех этих дорожных карт, которые подтверждены там. То есть вот это реально. То, что происходит в военной сфере, это реально. И это большие шаги вот к этой еще большей интеграции или, скажем, военного поглощения Белоруссии, чем то, что делается на политическом уровне. Пропаганда ж Лукашенки уже в открытую пужая Захад российской сброей. Но если детские слезы вас не приводят в чувство, то приведут стратегические самолеты Ту-22 М3 военно-космических сил Российской Федерации. Можете выбрасывать свой натовский металлолом. До речи, тут варто пригадать, что подчас вучэнняў Захад-2021 у верасні российские бомбардировщики отпрацоўвалі фактично прорыв на территорию Польши и знішчэнне сродкаў супрацьракетнай обороны. Цяпер жа Россия не просто павялічыла сваю прысутнасць у Беларусі, але таксама сцягнула да межаў з Украінай больш за 90 тысячаў военнослужачых. Ці переформатування, переконфігурація. Гэтымі перафармаваннямі і перагрупаваннямі Расія стварае ударныя групоўкі, адмыслова сфарматаваныя для наступальных баявых дзеянняў. Але занепакоенасць ва Ўкраіне і свеце магчымая расійская агрэсія дыктуецца не толькі назіраннямі за манеўрамі вайскоўцаў. Хутчэй за ўсё, моведныя звесткі заходніх краінаў кажуць, што атака на Ўкраіну рыхтуецца менавіта на палітычным узроўні. І пакуль заходняя Еўропа звяртае асноўную ўвагу на гуманітарны аспект міграцыйнага крызісу, Крэмль спрабуе здабыць перавагу ў сферы бяспекі. І не толькі непасрэдна ў военным вымярэнні. Гібрыднае супрацьстаянне паміж Расіяй і Захадам ужо ваўсю ідзе. Дэкларацыі НАТО кажуць, што вайна ў кіберпрасторы прычына для актывацыі артыкулу 5 НАТО, а інфармацыйны канфлікт і вайна ў кіберпрасторы ўжо сапраўды ідуць. І НАТО разглядае магчымасць кансультацыі замест канкрэтных дзеянняў. І я не кажу аб неабходнасці адправіць танкі на беларуска-польскую мяжу, хоць дэманстрацыя сілы ў адказ на адпаведныя дзеянні Расіі прыдалася б. Эксперты сходзяцца ў меркаванні, што такія дзеянні Крамля скіраваныя на прымушэнне Захаду да перамоваў на умовах Пуціна. Гэта чыстай вады шантаж і спроба застрашэння. Пряму так широкомасштабну військову агресію. На наўпроставую буйнамасштабную агрэсію расійскі бок просто так не пойдзе, але будзе спрабаваць стварыць для гэтага перадумовы, падарваць палітычную эканамічную сітуацыю, энергетычную бяспеку ўнутры Украіны, стварыць нестабільнасць, аслабіць цэнтральную ўладу і спрабаваць тыя спецаперацыі гібрыднай вайны, якія яны рэалізоўвалі ў 2014 годзе, калі расійскі спецназ можа захопліваць адміністрацыйныя будынкі на поўначы і ўсходзе, а ўжо пасля расійскія войскі пад выглядам міратворцаў будуць абараняць іх ад дзеянняў украінскіх сілавых структураў. Мы должны готовиться к долгосрочной конфронтации. Одна из частей, которой является и военная угроза. Кремль готовится даже к серьезной войне с НАТО.
И мы должны это иметь в виду и также готовиться обороняться. То есть, но это долгосрочные планы. У той же момент варта разумець, што лакальны канфлікт на мяжы можа быць часткай плану Лукашэнкі, каб затым аб'явіць у Беларусі ваеннае становішча ў сувязі з атакай на краіну, ды цалкам прыбраць з парадку дня такія балючыя для рэжыму пытанні канстытуцыйнай рэформы, рэферэндуму ды адзінага дня галасавання. Лукашенко, застаючыся ва ўладзе, цалкам непрадказальны. І ён якраз можа ўзброіць групы мігрантаў на мяжы з Польшчай ды прымусіць іх весці тыпова ваенныя дзеянні. У акце адчаю і абарону ўласных пазіцыяў, калі б ён пачуў, што ягонае становішча на тэрыторыі Беларусі пад пагрозай, ён з вялікай доляй імавернасці мог бы перайсці чарговую чырвоную лінію. Да таго ж, калі побач знаходзяцца ўзброеныя сілы розных бакоў канфлікту, у гульню можа ўступіць і чалавечы фактар. Мы реально имеем вооруженные силы и с одной, и с другой стороны границы. Может быть и разные провокации, которые не обязательно даже спланированы кем-то и где-то там Кремлем или Минском. Все может быть ошибки, может быть всего что угодно. Так что как бы исключить возможности какой-то военного столкновения, не военного конфликта, а военного столкновения, конечно, нельзя. Тым больш сітуацыя можа ускладніцца тым фактам, што на дадзены момант як Захад, так Пуцін ды Лукашенко імкнуцца захаваць твар, ды не здаць пазіцыі ў вачах як свайго электарату, так і міжнароднай супольнасці. А такія сітуацыі якраз і могуць завесці ў пастку канфлікту, які з першага погляду нікому не выгадны.